кажуть, мова моя отживає, век свой тихий, йой зникнуть пора. Для мяне ж яна вечно живая, як роса, як сляза, як зара. Гэта ластавак шчабятання, звон світальны палескіх крыніц, сінь чабору і барвы зарніц, і буслінае клікатанне. Калі ж хто загадае, не трэба адрашэцца ад мовы народ, папрашуе і сонца, і неба. Мне не трэба ні славы, ні хлеба, асудзіце на безлішня год, толькі месяца ў назвы пакіньце, назвы родныя, роднай зямлі, пра якія з маленства ў блакіце бор шуміць і пяюць жураўлі. Студзень з казкамі снежных аблокаў, люты, шчодры на сіні мароз, сакавік з сакатаннем і сокам непаўторных вясновых бяроз, красавік, час маланак і ліўняў, травень з першым каханнем сяўбой, чэрвень з ягадною зарой, ліпень з мёдам, з пшаніцаю жнівень, спелы яблычны верасень, светлы кастрычнік у празрыстасці чыстай, крынічнай. Лістапад, залаты лістапад, снежань, першы густы снегапад. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю я да грудзей прытульваю.